Да гэтага дня Будакашалёва быў бадай адзіным раённым цэнтрам Гомельскай вобласці, дзе не было ўласнага гісторыка-краязнаўчага музея. Хаця размова па неабходнасці яго адкрыцця вялася яшчэ з сярэдзіны 90-х гадоў. Асноўная праблема была ў адсутнасці адпаведнага памяшкання, а таму пачыналі з музейнага пакоя. Менавіта тады пачаўся і збор першых экспанатаў, у тым ліку ў адселеных вёсках. Прасніцы інтарэсавалі верацёна, то, як людзі матэрыял ткали, как готовили все это. Вот. Ну, домашний утвар, там такие экзотические, посуды экзотическую, которая у людей была давнишняя. Вот это интересовало. Сегодня развитие музеев. Повышенная увага. По сутности, они адлюстровывают ставление громадства до своей истории. Увогуле, те же традиции народной творчести у Будакашалёвском районе представлены у школах майстерства, при домах культуры, центрах фольклора и ремесла, музеях этнографии. Еще у 1974 году районный музей спробовали заработать у первой средней школе. Раз 8 годов музей боевой и працовной славы организовали у аграрно-технічным каледжы, але зараз бадай упершыню створана установа, дзе можна даведацца аб усіх асаблівасцях гісторыі і сучаснасці района. Збіраць калекцыю ў Будакашалёве пачалі ў 2004 годзе. Менавіта тады было прынята рашэнне аб адкрыцці гісторыка-краязнаўчага музея. Дапамагалі ўсе, але асабліва значны ўклад унеслі сельскія саветы, якія прадаставілі унікальныя традыцыйныя народныя касцюмы. Дарэчы, музей размясцілі ў будынку былой сталовай. Гэта яшчэ і прыклад выкарыстання маёмасці, якая раней была не за Увогуле, у адміністрацыі Будакашалёўскага районнага гісторыка-краязнаўчага музея кажуць, што пакуль створаны толькі базіс установы. Сёння тут можна ўбачыць першую, але далёка не канчатковую экспазіцыю. Ужо непасрэдна падчас адкрыцця ў фонды перадаюцца новыя экспанаты. Збор артэфактаў і матэрыялаў аб жыцці сучаснага пакалення працягваецца. Так как мы маладое учреждение в музейном деле в нашем районе, то хотелось бы, можно сказать, по крупицам то, что осталось, у всех собрать все. Что касаемо и быта людей, и что связано с Отечественной войной, и периода, советский период затронуть, ну и дойти до современности. Потому что время идет, мы не стоим на месте. Естественно, то, что было уже в прошлом году, это становится историей. Олег Сентюров, Валерий Гапанько, телерадиокомпания «Гомель» с Будакашалёва.